Дарагія браты і сёстры, дарагія тэлегледачы, у гэты позні час вас вітае Віцебская дыяцэзія і тэлеканал Віцебск. Сёння мы станем сведкамі і ўдзельнікамі святкавання Вялікадня, найвялікшага свята ў каталіцкім касцёле. Вернікі на працягу ўсяго Вялікага посту рыхтаваліся да перажывання таямніцы Хрыстовага ўваскрасення. Трансляцыя пасхальнай вігіліі ў прамым эфіры адбываецца з касцёла святога Антонія Падуанскага ў Віцебску. Сёння святочную літургію узначаліць біскуп віцебскі Олег Буткевіч. Сама парафія святога Антонія заснавана ў 2001 годзе, як даніна памяці той парафіі і касцёлу, якія існавалі ў Віцебску з 17 стагоддзя да 1961 года. На вялікі жаль, атэістычныя савецкія ўлады прынялі рашэнне разбурыць цудоўную святыню. Сённяшні касцёл святога Антонія перабудаваны з дома культуры. Па сучасных абрысах будынка і не пазнаць, што ён калісьці быў звычайным гарадскім клубам. У імя Отца і Сына і Духа Святого, супокой вам. Дорогие браты и сестры, у гэтую найсвятейшую ноч, калі Пан наш Езус Христос перайшоў ад смерти до жыцця, Касцёл кліча дзяцей сваіх, рассеяных па ўсім свеце, сабрацца на чуванне і малітву. Калі мы ушануем памяць Пасхі Пана, слухаючы Яго слова і здзяйсняючы ягоныя таямніцы, будзем мець надзею на удзел у Яго перамозе над смерцю і жыццё разам з ім у Богу. Аминь. Молимся. Боже, Ты праз Свайго Сына спаслаў верным агонь сваёй славы, асвяці гэты новы агонь, і праз гэтае пасхальнае святло запаліў нас жаданне неба, каб мы з чыстым сэрцам змаглі прыйсці да святла вечнага, праз Христа Пана нашага. Аминь. Толькі што біскуп Олег Буткевіч асвяціў агонь. Для чалавека агонь з'яўляецца перш за ўсё вялікім дарам Бога, без якога жыццё на зямлі стала б немагчымым. Агонь сабірае вакол сябе людзей, каб даць ім так патрэбную цеплыню, і становіцца правадніком, асвячаючы людскія шляхі. Цяпер біскуп Олег Буткевіч азначае пасхал. Пасхал або велікодная свяча – гэта сімвал уваскрослага Хрыста і яго перамогі над смерцю граху. Для падкрэслення гэтага факту біскуп, молячыся, крэсліць на пасхале спачатку крыж, знак збаўлення чалавека, і першую апошнюю літары грэчаскага алфавіту – альфу і амегу, сімвалізуючыя самога Хрыста, ад каго пачынаецца і да каго скіравана існаванне. Лічбы бягучага года, якія крэсляць на велікоднай свечцы галоўны цэлебрант, уяўляюць Хрыста як гаспадара часу, а заканчваецца абрад змяшчэннем чырвоных цвікоў, сімвалізуючых 5 крывавых ранаў Езуса на крыжы. Пасхал запальваецца ад асвечанага вогнішча. Пламнеючая свечка – гэта адзіная крыніца святла сярод пануючай зараз цемры. Менавіта Хрыстус першы прайшоў праз браму смерці і стаў святлом, паказваючым адзіную праўдзівую дарогу ад самоты, страху, эгаізму да збаўлення, якое грунтуецца на любові да Бога і іншага чалавека.
Святло Христова. Мы бачым, як працэсія кіруецца ў бок касцёла. Наперадзе, канешне ж, пасхал, сімвал уваскрослага Хрыста. Звонку з цемры мы ўваходзім у касцёл за святлом Хрыста. Гэта святло веры, праўды і любові, святло нашай надзеі. Мы таксама чуем спеў «Святло Хрыста» і радасны адказ вернікаў «Дзякуем Пану Богу». Дзякуем за тое, што Христос ужо сярод нас, што Ён сапраўдны пераможца і наш вызваліцель. Святло Христова. Другі раз прагучалі словы «Святло Хрыста» і радасны адказ вернікаў «Дзякуем Пану Богу». Ад палымнеючага пасхала вернікі запальваюць свечкі, прынесеныя з сабой, і перадаюць святло іншым. Гэта знак таго, што кожны з хрысціянаў гатовы дзяліцца святлом сваёй веры, сведчыць любоў і натхняць надзеі іншых. Святло Христова. Вось і настаў момант, калі поўнасцю запальваецца святло ў касцёле і цемра бясследна знікае.
Пасхал змяшчаецца ля алтара, на бачным для ўсіх месцы, як сімвал пастаяннай прысутнасці Хрыста ў сваім касцёле. Экзультат – гэта старажытны пасхальны гімн, які ўвасабляе ўсю праўду і веліч сённяшняй святой пасхальнай ночы. Пачынаецца ён з радаснага вокліча: радуйцеся! Радасць Христовай перамогі над смерцю, грахом і шатанам. Гэта радасць усяго нябеснага касцёла, анёлаў і святых. У літургіі пасхальнай вігіліі спяваецца абвяшчэнне Пасхі, старажытны гімн, які пачынаецца словамі «Exultet iam angelic aturba celorum» – «Узрадуйцеся ўжо хоры анёлаў у небе». Узгаданы спеў, як пахвала пасхальнай ахвяры Хрыста, заклікае да радасці жыхароў неба і зямлі і кажа пра асноўныя яе матывы. Паказваючы ўзнёсласць Божай справы адкуплення, Касцёл словамі гімна ўзвялічвае Бога за гісторыю збаўлення, уваскрасення Хрыста, сакрамент хросту і вызвалення ад граху. Паколькі спеў выконвацца будзе пры запальным пасхале, то і словы, і само святло яшчэ мацней выражаюць пасхальную таямніцу і радасць усіх ахрышчаных, якія сустракаюцца з Хрыстом. Узрадуйцеся ўжо хоры анёлаў у небе, узрадуйцеся Божыя слугі, няхай званы абвяшчаюць збаўленне, бо на карысць вялікага валадара перамога. Весяліся і зямля, опрамененная взнеслым бляском, бо освятил Тебе промень с предвечного владара. Целый свет няхай отчуе, что вызволился от темры. Узрадуйся, Костёле наша Маті, оздоблений зянням іскристого святла, і няхай гучным спевом наполнится гэтая святыня. Сапраўды годна і справядліва, всім серцем, розумом і побожним спевом прославлять небачного Бога, Айца всемогутного і Сина Його одинородного Єсуса Христа. Ён справедливому Айцу заплатил за долг Адама и своей кровью знищил запись стародавней вины. Гэта и ёсць тыя пасхальныя святы, падчас якіх забіваюцца праўднае ягнятка,
и Его кровью освячаются дамы верников. Это тая ночь, у якую Ты вывел з Египту наших прайцов, сынов Израилевых, и по сухим дне перевел праз червоное море. Это тая ночь, якая святлом вогненного слупа грехов рассеяла темру. А сьогодні тая ночь усіх віруючих у Христа на всій землі визволяє от давніх провинів і змроку граху, вертає ласку і злучає в супор наш святих. Это тая ночь, у якую Христос, разорвавши путы смерти, пероможцем выходит с подземных нетрав. О, якая ж дивосная для нас Твоя ласка! О, якая невиновная любовь! Ка подкупить слугов Ты отдал Сына. О, сапраўды обов'язковим был грех Адама, бо его згладила смерть Христа. О, щасливая вина, якую знищив такий великий Откупитель. Святость этой ночи прогоняє злость, змиває з провинов і вертає ласку павшим, а засмученим радость. О, сапраўды благословленная ночь, у якую злучаются земное с небесным, а справы боские с людскими. У гэтую ночь полную ласки прими, святый Ойче, вечоровую ахвяру прославления, якую Тобі складає святий костьол, урочисто ахвяруючи руками своих слугов этую свечку, плен працы пчелиного рою. Тому просим Тебе, Пане, каб светочно хвалу имя Твоего ахвярованы, нестомно палы мне, рассеиваючи темру этой ночи, и приняты Тобою, як приємний водар, нехай злучиться со святлом небесним. Нехай же он полымнее аж до світання, покуль не взыйде сапраўднае солнца, Иисус Христос, Твой Сын з мертвых повсталый, який освятил род людский своею ясностью, и с Тобою живей владарить на веки вечные. Аминь. Дорогие браты и сестры, урочисто распочавши пасхальную вигилию, со спокойным сердцем послухаем Божие Слово, розважим, як у минулые часы
Бог Наступае другая частка пасхальнай вігіліі – літургія слова. Галоўны цэлебрант заахвочвае нас да слухання Божага Слова, якое ратуе, узмацняе і прыносіць збаўленне. Сённяшняя літургія слова незвычайна багатая і змяшчае некалькі чытанняў. Яна паказвае лучнасць старога запавету з новым і спаўненне словаў старога запавету ў пасланні Хрыста. Пасля кожнага чытання наступае псальм і малітва, якая сцвярджае спаўненне словаў Святога Пісання ў Хрысце. На початку створив Бог небо и землю. И сказал Бог, учини человека поводле нашего образа. Пачатак першай кнігі Святога Пісання апісвае нам стварэнне свету і стварэнне чалавека. Жывіце і размнажайцеся, напаўняйце зямлю, валодайце ёю. Бог закладае ў чалавецтва вялікі патэнцыял, які можна раскрыць толькі ў супрацоўніцтве з Божай ласкай. Поводле Божьего образа створил его, створил мужчину и женщину. И благословил их Бог и сказал им, плодитесь и размножайтесь, наполняйте землю и володайте ею, пануйте над рыбами морскими, над птушками небесными и над всеми живыми истотами, якие рухаются по земле. И сказал Бог, ось я даю вам всякую траву, що розсіває насіння по всій землі, і усяке древо, род якого розсіває насіння, щоб яни були вам у спожиток. А усім живим істотам на землі, і усілякому небесному птаству, і всьому, що повзає по землі, і має у собі дихання життя, я даю на спожиток усілякому зеленину. І так сталося. І убачив Бог усе, що я створив, і було воно вельми добре. Це Слово Боже. Нехай світе Дух Твой, і земля обновить. Нехай світе Дух Твой, і землю обновить. Благослови
Молимся. Боже, Ты дивос нас створил человека, и еще дивоснее откупил его. Просим Тебе, умацуй нашую волю, каб мы могли супротстоять спокусам греху и стали годными радости вечной. Праз Христа Пана нашего. Другое чытанне, якое мы зараз пачуем падчас пасхальнай вігіліі, таксама паходзіць з кнігі быцця. У ім мы пачуем пра выключны давер Абрагама да Бога. Ахвяра Абрагама – гэта правобраз будучай ахвяры Айца Нябеснага, які не пашкадуе свайго сына, каб збавіць людзей. Гэта я. Бог сказаў: возьми сына твайго адзінага, якога ты любіш, Ісака, і ідзі у зямлю Морія, і там прынясі яго на ўсеспаленне на адной з гор, пра якую я скажу табе. І прыйшлі на месца, пра якое сказаў яму Бог. І прыцягнуў Абрагам руку сваю і ўзяў нож, каб закалоць сына свайго. Але анёл Пана паклікаў яго з неба і сказаў: Абрагаме, Абрагаме. Ён адказаў: гэта я. Анёл сказаў: не падымай рукі твае на хлопца і не рабі з ім нічога, бо цяпер я ведаю, што ты баішся Бога і не пашкадаваў сына свайго адзінага для мяне. Узняў Абрагам вочы свае і ўбачыў за сабою барана, які заблытаўся гушчары рагамі сваімі. Абрагам пайшоў, узяў барана і прынёс яго на ўсеспаленне замест сына. Анёл Пана другі раз паклікаў Абрагама з неба і сказаў: прысягаю, кажа Пан, паколькі ты зрабіў гэта і не пашкадаваў сына свайго адзінага, то я благаслаўлю цябе і памножу патомства тваё, як зоркі на небе, і як пясок на беразе мора, і патомства тваё здабудзе брамы ворагаў тваіх. І атрымаюць благословление в потомстве твоим усе народы землі, бо ты послухаўся голосу майго. Гэта Слово Божие. Дякуем Пану Богу. Захавай мяне, Божа, бо на Цябе спадзяюся. Тому радуется мое сердце и веселится душа.
Боже, Ойче усіх верных, праз ласку усыновлення Ты помножаешь у свете колькость сынов Твоего обяцания. Ты праз пасхальный сакрамент Христу исполняешь обяцанное Аврааму, робячи Его Отцом усіх народов. Да поможи кожному человеку годно отказать на ласку Твоего покликания. Праз Христа Пана нашего. Пасха азначае пераход. Так як яўрэі, выходзячы з егіпецкага палону, перайшлі праз Чырвонае мора, так і мы, прадстаўнікі Божага народу, пакліканыя перайсці ад смерці да жыцця, ад граху да святасці. Тым больш, што дарогу нам паказвае уваскрослы Езус. Скажи сынам Ізраїля, нехай виходять, а ти подими кій свой і протягни руку свою до мора, і подяли його, і пойдуть сини Ізраїля сярод мора по суші. Я ж зроблю жорстким серце єгиптян, каб пайшли яны услед за імі, і покажу славу мою на фараоне і усім войску ягоным, на колясницах и вершниках ягоных. И доведаются египтяне, что я пан, коли покажу славу мою на фараоне и всем войску ягоным, на колясницах и вершниках ягоных. И зрушился анёл Божий, який ішов перед войском Израиля, и пошел сзаду их, а разом з ним и слуг облачный пересунулся спереду назад. Стал помеж войском египетским и войском израильским. И была хмара темная для одних, и осветляла ночь другим так, что не могли всю ночь подвести один до одного. И коли Моисей протягнул руку до мора, Пан гнал море моцным усходним ветром всю ночь и перетворил у сушу, и разлилась вода. И пошли сыны Израиля през середину мора по суше. Вода была для их стеною с правого и с левого боку. И погнались египтяне, и увошли за ими у середину мора, уся конница фараона, колясницы и вершники ягоные. И вось на свитании Пан поглядел на войско египтян со слупа огненного и облачного, и привел у замешания войска ихнее, и подвернул колы колясницу, что им тяжко было рухаться. И казали египтяне: утекаем от Израиля, бо Пан воюет за их супраз египтян. И сказал Пан Моисею: протягни руку свою до мора, как повернулись воды до египтян, на колясницы и вершников ихних. И коли Моисей протянул руку до мора, на самом свитании оно вернулось на свое место, и бегла вода насустрач египтянам, якие утекали, и потопил их Пан сярод хвалю. И вернулась вода, и накрыла колясниц и вершников усяго войска фараона, якое увошло за ими у мора, и не засталося ни водного з их. А сыны Израиля прошли по суше сярод мора, и вода стояла коля их стеною с левого и с правого боку. И у той день вызволил Пан Израиль из рук египетских, и убачили израильтяне мертвых египтян на березе мора. Убачили моцную руку, якую Пан узнял супраз египтян. Сполохался народ Пана, и поверил Пану и Моисею, слузе ягоному. Тады Моисей и сыны Израиля заспевали песню Пану. Śpiewaju Panu, bo Jon uzwysił się.
самогутный у бородьбе, Яго имя всемогутный. Колесницы фараона и его войска он кинул у мора. Лепшие вояры ягоные потонули в червоном море. Них проглынула, яны сышли в глыбині. Правица Твоя, Пане, прославлена ноцаю, правица Твоя, Пане, перемогла ворога. Ty wywił naród swój i posadził Jego na hory spadczyny Twojej. Na miejsce, jakie uczynił swoim żywiom, Panie. U świątyni Pana, jaką zmiali Twoje ruki, Pan władar na wieki i na zawsiody. Молимся. Божий, у наши часы зяють давние Твои суды, бо як раней Твою эмоцию вызволю Ты один народ от переследу фараона. Гэтак теперь прозводы хросту ведешь все народы до избавления. У ученика после люди стались духовными детьми прайца Авраама и досягнули годности обраного народа. Праз Христа Пана нашего. Зараз ми почуємо слови пророка Ісаї, які закликає людей шукати Бога усім серцем. Вельми часто життя чоловіка становиться подобним на сухую спустошену землю, якої не хапає тільки одного – живої води. Бог може оживити любую пустиню, але для переменаў патрэбная людская воля, патрэбнае вяртанне. И бесплаты за вино и молоко. Навошта вы отваживаете сребра за тое, что не есть хлебом, а працу свою за тое, чем нельга насытиться. Слухайте уважливо мяне и споживайте добро, и нехай душа ваша натешится туком. Схилите в ухо свое и придите до мяне. Послухайте, и жить будет душа ваша, и дам вам заповед вечный, неизменные ласки для Давида. Вось я учинил его для народов сведком, проводыром и наставником для народов. Вось ты покличешь народ, якого не ведал, и народы, якие не ведали тебе, побегут до тебе, деля Пана Бога твоего и святого Израиля, бо ён уславил тебе. Шукайте Пана, покуль ён дозволяє знайти себе, кличьте его, покуль он близко. Нехай безбожный покине шлях свой, а человек беззаконный свои намеры. Нехай вернется до Пана, и он смилуется над ним. Да Бога нашего, бо он щедрый на пробачение, бо мои думки, это не ваши думки, и ваши шляхи не мои шляхи, каже Пан. Бо як небесы возвышаются над землею, так шляхи мои над шляхами вашими, и думки мои над думками вашими. Подобно як дождь и снег падает с неба, и туды не вертается, а любоит землю, и робить ее родливой, и ее народить, и приносить плен
того, кто есть, так и слово мое, якое выходит з вуснов моих, не вернется до меня без плёну, покуль не исполнит тое, что я хотел, и с поспехом досягни того, где для чего я послал его. Это Слово Божие. Будете черпать скрыница избавления. Молимся. Усемогутный вечный Боже, одиная надея свету, Ты в устнами пророков обвестил таямницы, что сполняются сёння. Умацуй ласкаво прагнення Твоего народа, бо толькі дякуючи Твоему натхненню узрастают цноты Твоих верных. Праз Христа Пана нашего. Пророк Езехіель у наступным чытанні гаворыць пра ачышчэнне. Пасля першароднага граху прырода чалавека аслабленая і паддаецца спакусам. Аднак Бог кажа: «Дам вам новае сэрца і новы дух. Забяру сэрца каменнае і дам сэрца з плоці». Той, хто жыве ў еднасці з Богам, можа перамяніцца. Перамены да лепшага немагчымыя без Божага благословления. И я спасла на них гнев мой за то, что проливали кровь на землю, и змысловляли они идолами своими. И раскидал их сярод народу, и я не рассеялся по земле. Я судил их поводе ихних поводинов и учинок. И пришли они до народу, до яких пришли, и ганьбили имя мое. Бо казали про их, что это народ Пана, и что с земли Ягоны вышли они. И пошкодовал я святое имя свое, якое изнаславил дом Израиля сярод народов, до яких пришел. Тому скажи дому Израиля,
что так говорить Пан Бог. Не для вас я зроблю это, а для моего святого ім'я, якое зганьбили серед народів, до яких прийшли. Я свяжу великое ім'я моє, знеславленное серед народів, у яких ви зганьбили його. І довідуються народи, що я Пан, каже Пан Бог, коли моя святость проявится у вас, перед очима їхніми. И я возьму вас народу, и сберу за всех землю, и приведу вас у землю вашу. Я окроплю вас водою чистою, и будете очищены от всего бруду вашего, и от всех идолов ваших очищу вас. И дам вам сердце новое и дух новый внутри ваше, и заберу сердце каменное с тела вашего, и дам вам сердце с плоти. И дух мой удыхну внутри ваше, и сделаю так, что вы будете ходить в законе моем, заковывать постановы мои и выполнять их. И будете жить на земле, якую я дал отцам вашим, и будете народом моим, и я буду вашим Богом. Это Слово Божие. Дякуємо вам, Богу. Душа моя Божа, прагне Тебе. Боже, наставлениями старого и нового заповету Ты рихтуешь нас до пасхальной таямницы. Дай же нам зразуметь Твою милосердность, как примання даров, якими Ты теперь нас наделяешь, умацовала у нас надею на дары вечные,
Раз Христа Пана нашего. Хвала на вышинях Богу. Наступае радасны гімн «Хвала на вышынях Богу» «Глорія». Ён спяваецца падчас кожнай урачыстай святой імшы, але традыцыйна звязаны ўсё ж з Вялікаднем. Ён нясе ў сабе перапрашэнне, праслаўленне і пакорную просьбу да Бога валадара стварэння. Глорія – гэта самы старажытны гімн касцёла. Яго праспявалі анёлы пастухам недалёка Бэтлеему падчас нараджэння Хрыста. Яго спявае касцёл у сваёй літургіі ўжо ад 3 стагоддзя. Яго спяваем мы, хрысціяне 21 стагоддзя. Часам пасля доўгага падарожжа мы вельмі здзіўляемся, калі нечакана бачым нашу мэту. Падчас пасхальнай вігіліі можа ўзнікнуць падобнае ўражанне. Пераход ад прароцтваў старога запавету да поўнай прыгажосці Вялікадня адбываецца імкліва і амаль незаўважальна. На алтары запаленыя свечкі, і ўсё рыхтуецца да святой імшы. Скончылася чаканне, і наступае Вялікдзень. Молимся. Боже, Ты освятляешь гэтую найсвятейшую ночь славою з мертвых повстання Пана. Ласка, аб якую просіць галоўны цэлебрант сённяшняй урачыстасці ў малітве, якая гучыць зараз, гэта дух аднаўлення, дзякуючы якому чалавек здольны служыць Богу з адданасцю і аптымізмам. Урачысты спеў Глорія быў пераходам са старога ў новы запавет. Абяцанні спаўняюцца. Апостол Павел у сваім пасланні, якое мы зараз пачуем, нагадваем, што пасхальная таямніца рэалізуецца ў кожным з нас праз хрост. Наша жыццё павінна быць напоўнена верай і адданасцю Богу. Был переходом от старого до нового заповета. Предсказанное становится реальностью. Святый Павел, припоминая нам, что пасхальная таямница Христа реализуется праз хрост у кожным з нас. У Христе мы розпочали новое життя. Уже розпочалося наше воскрешення. Як вираз вдячності і радості, знов заспіває великодне Аллилуйя. Гэта вокліч радості і привітання воскресного Пана, який живе і присутнічає серед нас. Читание послания святого апостола Павла до римлянам. Браты, ті ж не ведаете, что все мы, охрещенные в Иисуса Христа, у смерти огонную охрестились. Дык вось, мы похованные с Ним хрещением у смерти, как як Христос
воскрес з мертвих для слави Отця, так і нам ходить у обновленому житті. Бо коли ми поєднані з Ним подобенством смерті Ягоної, то повинні бути поєднані і подобенством воскресения, ведаючи, що були наш чоловік укрижований з Ним для того, как было знищено грешное тело, как нам не быть уже невольниками греху, бо той, кто помер, вызволился от греху. Коли ж мы померли с Христом, то верим, что и жить будем с Им, ведаючи, что Христос, воскресший из мертвых, уже не помирает. Смерть уже не має над Им улады, бо тое, что Он помер, так помер раз и назавсёды для греху, а что живе, так живе для Бога. Так и вы лечите себя мертвыми для греху, а живыми для Бога у Христе Иисусе. Это Слово Божие. Дякуємо вам, Богу. Великодны спеў «Аллилуйя», які зараз выконваецца вельмі урачыста падчас літургіі і як частка іншых пасхальных спеваў, таксама кіруе думкі і сэрцы вернікаў да праслаўлення Бога ў радасці сустрэчы. Святы Аўгусцін заахвочыў, каб на зямлі спяваць гімны хвалы дзеля ўмацавання ў радасным імкненні да неба, каб не паддацца маркоце. «Спявай і ідзі», казаў святы. Менавіта ў дарозе, зямным вандраванні, сярод падзей штодзённасці, праслаўлення Бога, радасны спеў у сэрцы і на вуснах спрыяе асабістаму ўзрастанню у радасці дзялення верай, надзеяй і любоўю з іншымі. Евангелие, якое мы зараз пачуем, гэта кульмінацыя літургіі слова. Яно распавядае нам сёння аб факце ўваскрасення Хрыста. Няма яго тут, кажа анёл, ён уваскрос. Праўда пра тое, што Бог жыве, што ён перамог смерць, будуе касцёл і ўмацоўвае яго на працягу стагоддзяў. Уваскрасенне Хрыста напаўняе сэнсам і нашае асабістае існаванне. Калі мінула субота, на світанні першага дня тыдня прыйшла Марыя Магдалена і другая Марыя паглядзець магілу. І вось стаўся вялікі землятрус, бо анёл Пана, які сышоў з неба, падышоў, адсунуў камень і сеў на ім. Выгляд жа ягоны быў як маланка, і адзенне ягонае было белае, як снег. Ад страху перад ім задрыжэлі вартаўнікі і сталі як мёртвыя. Анёл жа, прамаўляючы да жанчын, сказаў: «Не бойцеся, бо ведаю, што вы шукаеце Езуса укрыжаванага.
Няма яго тут, ён уваскрос, як сказаў. Падыдзіце, паглядзіце на месца, дзе быў пакладзены. Ды ідзіце хутчэй, скажыце вучням ягоным, што ён уваскрос з мёртвых, і вось апярэджвае вас у Галілеі. Там яго ўбачыце. Гэта я сказаў вам. І хутка адышоўшы ад магілы, са страхам і вялікай радасцю пабеглі паведаміць вучням ягоным. І вось Езус, выйшаўшы ім насустрач, сказаў: «Вітайце!» Яны ж, падышоўшы, абнялі ногі ягоныя і пакланіліся яму. Тады кажа ім Езус: «Не бойцеся, ідзіце паведаміце братам маім, каб ішлі ў Галілею, там мяне ўбачаць». Гэта слова Пана. Наступае момант казання. Да нас звернецца з пастырскім словам біскуп віцебскі Олег Буткевіч. Присядьте, пожалуйста. Шановные святые, дорогие сестры законные, дорогие браты и сестры у Христе, собранные сегодня тут, в эту святую ночь, у святыни, присвяченной святому Антонию, Падуанскому, Витебску. И наши дорогие браты и сестры, добрые люди, добрые волі, які сьогодні єднаються з нами, дякуючи телебаченню. Літургія Божого Слова Великої ночі розпочинається від описання створення гэтага світу. Інакше кажучи, ми чуємо з вами на початку описання того, як з безладдя утворається порядок, або іншими словами, з хаосу повстає космос. Ми бачимо тут Бога як великого мастака і геніального архітектора, який моцей свого слова кличе усю до існування і надає своїм створенням невимовну велич і пригожость. Поволі у цей процес Бог включає і чоловіка, створюючи його на свій образ і подобенство і призначаючи до уділу у своїй Божій славі. Однак, як ведаємо, гэтый стан першапачатковага ладу і гармоніі у свеце і перадусім у адносінах між Богом і чалавекам быў парушаны праз зайздрасць спакушальніка, злога духа. З таго моманту і па сённяшні дзень галоўным накірункам у Божай эканоміі збаўлення з'яўляецца парадкаванне духоўнага космосу чалавека, вяртанне яму магчымасці дасягнуць свайго прызначэння і паяднацца са сваім створцам. Таму ва ўсім гэтым прыгожым апавяданні трэба нам заўважыць тую галоўную думку, якую перадаюць нам натхнёныя аўтары Святога Пісання. Гэта парадак, які Бог прагне навесці ў душы чалавека, каб той мог атрымаць не проста вечную памяць, але вечнае жыццё. Аднак па ўсім гэтым мы самі па сабе застаемся без дапамогі.
і выправіць гэтую сапсаваную грахом сітуацыю без Божай дапамогі не здольны. І таму, як кажа нам у Святым Пісанні апостол Ян, так полюбил Бог свет, что Сына Своего Одинародного дал, как кожный, кто верит у Его, не помер, але мел жыццё вечное. И далее. Бо не послал Бог Сына Своего у свет, как судить свет, але как свет был збавлены праз Его. Яким чынам гэта сталася, мы добра з вами ведаем. Але сёння у гэту надзвычайную ноч, калі здзейснілася самая вялікая перамога ў свеце, менавіта перамога над грахом і смерцю, варта яшчэ раз прыглядзецца тым падзеям, якія распачаліся, як гэта не дзіўна гучыць, але з магілы, якой пераважна ўсе падзеі ў жыцці чалавека, як ведаем, заканчваюцца. Такой выключной могилой является могила Иисуса Христа. Бо это место 2000 год тому стало кропкой одлику нового життя не только для обраних Богом апостолов, але и для всего человечества. Першая реч, на яку звертають увагу усі євангелісти, розповідаючи про це незвичайне місце, это то, что у Великодную раніцу гэтая могила ва ўсіх, хто яе наведаў, выклікала здзіўленне. Пачынаючы ад жанчын, якія ішлі туды аказаць апошнюю прыслугу пахаванаму там 2 дні раней целу іх настаўніка, да апостолаў, перадусім Петра і Яна, якія першыя з іх прыбягуць паглядзець, што ж там здарылася. Тое, што распавядалі жанчыны, конечно, можно было пропустить мимо ушей, что, зрештою, и учинили апостолы. Але, убачивши могилу уласними вачима, Петр зрозумел, что рассказанное жанчинами не было таким уже и глупством. Убачивши полотны, он схилится над ними, а менавіта гэтае слово з грецкай мовы означает не только положение тела, это так само означает разважить. Мець моцны высілак, каб штосьці зразумець. І менавіта гэта якраз тое, да чаго захвочвае нас касцёл, імкнуцца зразумець перадусім сваё месца ў гэтым свеце, зразумець, чаго і што прапануе нам Бог. І сёння, вось у гэтую ноч, разам са святым Пятром схіліцца над таямніцай таго, што ў гэтым месцы здарылася. Магчыма, хтосьці, шмат, напэўна, будзе такіх людзей, якія, як апосталы на пачатку, успрымаюць усё тое, што тут адбылося, як, прабачце, бабскія басні. Хтосьці не верыць у магчымасць прабачэння сваіх грахоў, і часам не можа адарвацца ад сваёй мінуўшчыны ўвесь час, проліваючы па ім слёзы. Хтосьці ввогуле імкнецца растлумачыць сабе ўсё гэта масавым псіхозам, а камусьці, магчыма, і гэта рэч найгоршая, усе гэтыя справы проста абыякавыя. Тым не менш, сёння мы з вами тут, у гэтым месцы, пры магіле Иисуса Христа, для таго, каб над гэтымі справамі паразважаць. І давайте распачнем з того, что, так як сьогодні з вами почули в Євангелії, уваход у могилу Христа, який був завалений каменем, який у свою чергу був опечатаний, відкрив ніхто інший, як аньол з неба, серед великого грукоту і землятрусу. І варто звернути увагу на один такий дробний момент, ведаєте, зауважили, який описаний був у описанні гэтага здарення. Анёл адваліў камень і сел на ім. Вось тут, на этой алтарной сцяне, в нашем касцеле, якраз мы бачым гэтую сцэну. Злева ад мяне бачым таго анёла, які сядзіць на камяні.
Мало того, бо ж таки сучасна інтерпретація той події, мало що сидить ще і грає на волинці. У чим є реч? Автор таким чином якраз імкнувся підказати, підкреслити вельми трапно зрешти сутність місії гэтага анёла. Ось сядзіць сабе на камяні, адваленай ад магілы, і ўсім сваім выглядам хоча сказаць: людзі, чаго вы боіцеся? Зайдзіце, паглядзіце, тут нікога няма. Магіла пустая. І сябе паводзіць менавіта такім чынам, што вельмі моцна адрозніваецца ад тых, хто гэтую магілу наведваў, пачынаючы ад жанчын, якія спужаліся, заканчваючы жаўнерамі, якіх бачым тут таксама, якія, кажа нам Святое Евангелие, былі здранцвелыя, амаль як памерлыя. І мы, вядома, што вельмі часта, асабліва калі датычыцца справа смерці, магілы, таксама баімся. На той час, напэўна, тая магіла яшчэ і выглядала як чорная дзіра. І таму не магла пакінуць чалавека абыякам. І вось анёл, зрэшты, мы чуем нават у Евангеліі сёння ягоныя словы, які кажа да жанчын, не толькі сваім выглядам, словамі: вы не бойцеся, бо ведаю, што шукаеце Езуса укрыжаванага, няма яго тут, бо уваскрос, як і сказаў. Хадзіце, паглядзіце месца, дзе ляжаў. Не бойцеся, бо праз гэтую чорную дзіру магілы і ўсіх астатніх нашых бедаў, страхаў, праблемаў Христос прайшоў і выйшаў пераможцам. Інакш кажучы, здзейсніў Пасху. Тут няма яго мёртвага. Быў у магіле, быў, але выйшаў і жыве. Адносна вось этой праўды, выйсцю з магілы, гэта тое абяцанне, якое у дачыненні да нас павінна здзейсніцца пры другім прыйсце Езуса Хрыста напрыканцы свету. Гэта будзе ўжо канчатковая Пасха для нас, але сёння Езус прапануе нам рэалізаваць іншы аспект гэтай Пасхі, а менавіта быць уратаваным ад смерці духоўнай. Побач са значэннем выйсці габрэйскае слова «песах» азначае яшчэ адмінуць. Як памятаем, Бог у Егіпце казаў, што абміне дамы габрэяў. Памятаем той момант, калі кожная габрэйская сям'я павінна была памазаць вушакі сваіх дзвярэй, дзвярэй сваіх дамоў крывёй складзенага ў ахвяру ягняці. Гэтая кроў была знакам для анёла, які меў заданне знішчыць усё першароднае ў Егіпце, ад жывёлы да кожнага першароднага дзіцяці. І, убачыўшы кроў, павінен быў абмінуць такі дом. Святы Кірыл Иерусалимский казаў, што тымі дзвярыма, памазанымі крывёй ахвярнага ягняці, з'яўляюцца вусны хрысціянам. Калі мы прымаем святую камунію, то маем вусны, пазначаны крывёй Пана. Гэты знак асабліва вымоўны, калі прымаем святую камунію пад дзвюма пастацямі. Анёл знішчэння ўжо не мае доступу да гэтай душы, не можа яе знішчыць, не можа зняволіць. Таму, між іншым, Езус і казаў калісьці: калі не будзеце спажываць цела Сына Чалавечага і не будзеце піць крыві ягонай, не будзеце мець жыцця ў сабе. З Євангелія паводле святого Яна. 6 раздел, 53 вірш. Як кажа адзін сучасны прапаведнік, знаны, отец Адам Шустер, домініканець, хрысціянин гэта той, хто мае вусны памазаныя крывёй Христа. І таму нам нічога не пагражае. Тое дзіця, якое мае у сабе кожны з нас, якое усяго пераважна баіцца. І больш за ўсё, вядома, баіцца смерці, яно не мае чаго баяцца.
Эўхарыстыя – гэта тое, што нас бароніць, гэта тое, што дае нам сілу. Хто спажывае маё цела і п'е кроў маю, мае вечнае жыццё. І я ўваскрашу яго у апошні дзень. Урывак з того ж самого Євангелія паводле святого Яна, словы нашага Збаўцы. Калі уваскрослы Христос нас корміць, то і клапоціцца, каб нам нічога ў гэтым жыцці, а таксама ў будучым не пагражала. Чаму мало гэта веры? Чаму мало веры ў тое, што адбылося тут, вось у гэтай магіле, так даўно, але і таксама сёння? Прычынай такога нявер'я можа быць, між іншым, і тое, што, нягледзячы на гэтае ўзнёслае свята, завтра, калі мы прачнемся, і знешне в нашым жыцці, напэўна, нічога не зменіцца. Калі завтра з раніцы ўстанем, зарплата, напэўна, яшчэ не ўзрасце. Напэўна, начальство таксама не пачне стаць больш прыязным, хіба што хтосьці ўжо такой мае. Дзеці, напэўна, не стануць больш збагатлівымі і паслухмянымі. Ды і мы самі наўрад ці адразу станем больш святымі. Але тое, што павінна адбыцца ў гэтую ноч, мы павінны паспрабаваць стаць, прынамсі, крыху больш падобнымі да яго, да Хрыста, да ўваскрослага Хрыста. У чым? У любові, якая аддае сябе без рэшты. Не ў разуменні любові, як пачуцця тое, што сёння найбольш распаўсюджана, бо ў кагосьці закахаўся, ці закахалася, але ў любові, якой уласцівым разуменнем ёсць служэнне. У гэтым заключаецца паняцце шукаць укрыжаванага Хрыста. Гэта азначае быць гатовым аддаць сябе без рэшты. Паглядзіце, нават Христос, не ўзгадваючы нават тое, што чыніў за жыцця свайго людзям, аздараўляў, лячыў, карміў і гэтак далей, нават пасля свайго уваскрасення не адышоў адразу да неба, седзячы праваруч айца. Так, гэта ёсць, але застаецца з намі. Першыя свае крокі зрабіў у адхлань, каб вывесці адтуль нашых прабацькоў, Адама з Евай. І сёння нястынна прыходзіць да нас у сваім слове, прыходзіць да нас на алтар, каб нам дапамагаць, каб быць Богам з намі. І вось стацца падобнымі да яго, гэта магчыма толькі дзякуючы ягонай дапамозе. І, вядома, не адразу. І, можа, не так дасканала, як нам гэтага хацелася. Але важна, каб паспрабаваць рушыць з месца. Паспрабаваць не застацца такім самым, быццам бы нічога тут рэчаіснага не сталася. Сталася. Праз 12 неадукаваных апостолаў, рыбакоў, Христос змяніў увесь тагачасны свет. Напэўна, зможа зрабіць гэта і сёння. І змяніць увесь гэты свет, наша жыццё на лепшае, калі толькі сярод нас знойдзе такіх, як апостолаў, гатовых да аднаго – любіць і служыць. Гатовых на тое, каб і у іх жыцці, у нашым жыцці, таксама здзейснілася Пасха. Амин. Наступає момент обновлення обіцяння нашого Христу, подчас якого на заклик księdza biskupa об одреченні від зла усі разом будемо відказувати, вирокаючи. На питання об нашій вірі відказуємо віру. Після цього księdz biskup пройде през увесь костьол, як робить усіх нас водою, як пригадати кожному наш власний хрест.
І на початку відбудеться освячення хрестильної води. Наступає момент літургії хресту, падчас якої буде освячена вода і будуть окроплені вірники. Коли в огні костьол бачить освячаючого нашу земну дорогу Христа, то вода символізує криницю духовного життя, здольну очистити чоловіка з греху і оживити його звишнатуральною ласкою. Таку символіку має вода, вживана падчас хресту. Каб стати новим створенням, необходно обмыться, окунуться в эту святую воду. Пане наш Боже, да поможи нам ласкаво, Твоим верным, бо чуваючи у гэтую найсвятейшую ночь, мы узгадываем дивосную справу нашего створения, еще больше дивосную справу нашего откупления. Выслухай ласкаво наши молитвы и освяти эту воду. Ты створил яе, как давала уродливость нива, как умацовывала и очищала наши души. Ты так само учинил воду, приладой Твоей милосердности, бо праз яе Ты вывел свой народ з неволи и натолил его смолу в пустыне. По предсказаниях пророков вода была знаком нового заповету, який Ты пожадал заключить с человечеством. Нарешті праз воду, якою Христос освятив у Йордані, Ти одновив у купелі одродження нашу сапсованую натуру. Нехай же гэтая вода нагадывая нам прийнятий хрост, каб ми радовалися разом з нашими братами і сестрами, охрещенными в гэтую найсвятейшую ночь. Праз Христа Пана нашего. Дорогие браты и сестры, праз пасхальную таямницу у сакраменте Христа Паміраць з Христом, каб затым з ім уваскрэснуць, гэта не аднаразовая падзея, гэта штодзённы станоўчы выбар. На заканчэнні літургіі хросту кожны з прысутных чарговы раз выракаецца сатаны і ўсяго, што вядзе да граху, а вызнаючы сваю веру, пастанаўляе пры дапамозе ўваскрослага Хрыста жыць паводле яго Євангелля. Пытаюся у кожнага з вас, ці выракаешся граху, каб жыць у свабодзе дзяцей Божых? Выракаешся. Ці выракаешся ўсяго, што вядзе да зла, каб табой не авалодаў грэх? Выракаешся. Ці выракаешся сатаны галоўнай прычыны граху? Выракаешся. І зараз запалім з вами свечкі. Ці верите у Бога Отца Всемогутного, Створителя неба и земли? Верю. Ці верите у Иисуса Христа, Сына Его Одиного, Пана нашего, народженного з Девы Марии, замученного и похованного, який воскрес з померлих и сидить праворуч Отца? Верю. Ці вериш у Духа Святого, святый католицкий костел, єдність святих, отпущение грехов,
у воскрешение тела и житье вечное. Усемогутный Бог, а Отец Пана нашего Иисуса Христа, який одрадил нас з воды и Духа Святого и отпустил нам грехи, нехай своей ласкою заховає нас на життя вечное у Иисусе Христе, Пану нашим. Аминь. Без вады чалавек не можа жыць. Гэта агульнапрызнаны факт. Але духоўнае жыццё таксама павінна нечым падмацоўвацца. У касцёле мы прымаем святыя сакраманты і сакраманталіі. Аднак святая вада не можа нікога на сілу асвяціць. Каб прыняць удзел у духоўным багацці касцёла, неабходна свядома і дабравольна прыняць Божую ласку. Акрапленне вернікаў асвечанай вадой не з'яўляецца нейкім магічным дзеяннем. Яно дапаўняе наш свядомы выбар Бога, прыпамінае пра наш уласны хрост і нябеснае валадарства, да якога мы пакліканыя. У святую ночь поеднання неба и земли у Иисусе Христе с радостью просим нашего милосердного Бога у наших Наступае малітва и верных. интенциях Момант, всего калі касцёл света. узносіць свае просьбы да Бога ў розных патрэбах, звяртаецца да яго абрашэнні праблемаў сучаснага чалавека і грамадства. Малітва, у якой увесь касцёл далучаецца да малітваў паасобнага хрысціянина. Молимся за пастора костела, как у тяжкие хвилины яны умацоўвалі сваіх вернікаў асабістым прыкладам веры ў Божий волю. Тебе просим. Молимся за нашу батьківщину Беларусь, как будовала свою будущую на коштовностях правды, свободы и справедливости. Тебе просим. Молимся за тех, кто сеет ненависть у сердцах людей, как наши молитвы и их верность содейничали их навертанию. Тебе просим. Молимся за самотных и хворых людей, как ласка откупления умацевала у их надею на перемогу. Тебе просим. Молимся за людей, поєднаних з Богом через сакрамент покаяння, как з Евхаристії черпали сили для тривання у добре. Тебе просим. Молимся за нас и за нашу евхаристичную супольность, как наше життя было подякою Богу за найсвятейший дар откупления. Тебе просим. Боже наш добрый Отче, Твой Сын дозволил нам спознать Твою любовь до нас. Учини, каб гэтая любовь переменила наше життя праз Христа, Пана нашего. Аминь. У день Пресвятого Мирового Христа до Твоего Божьего алтаря приносим ягня, символ Христа. Прийми, Отче, нашу вдячність за Твоего Сина, Ісуса Христа, який став ягнем, а дав своє життя за нас усіх.
Наступае момант ахвяравання дароў. У працэсіі прыносіцца да алтара хлеб і віно. Святар будзе ўзносіць спачатку хлеб, а потым віно са словамі «Благаслаўлёны ты, Пане Божы сусвету, бо дзякуючы тваёй шчодрасці мы атрымалі хлеб і віно». Хлеб і віно неабходныя для эўхарыстычнай ахвяры. Без гэтых дароў не можа адбыцца святая імша. Гэтаксама без вернікаў і іх актыўнага ўдзелу не можа адбыцца касцёл. Літургія гаворыць нам пра важнасць ахвяравання самога сябе, свайго часу, сваёй працы для касцёла і наогул для другога чалавека. Разом з Господом, яка перетвориться у тіло Ісуса, приносимо Тобі, Боже, наше життя, нашу віру і любов до Тебе. Допоможи нам всього любити Тебе, і нехай наше життя буде хлібом для наших близьких. З краплями води вина, які стануть найкоштовніші кров'ю Христа, віддаємо Тобі, Небесний Отче, наше чоловіче турботи, терпение и боль. Узмацуй и оцари наше сердце, как у тяжкие хвилины життя мы завсёды были с Тобой. Сторонка 522. Христос рано вставший с гробов, аллилуйя, аллилуйя, радость дал своему народу, аллилуйя, аллилуйя. Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу ахвяру, принял Бог Отец Всемогутный. Нехай вам Бог, приня ахвяру с рук Твоих, на прославление и хвалу имя Своего,
Просим Тебя, Пане, прими молитвы и дары Твоего народа, и учеников этой ахвяры, якая бере початок у пасхальной таямницы, была для нас задатком вечного збавления. Праз Христа Пана нашего. Еўхарыстычная малітва пачынаецца прэфацыяй. Галоўны цэлебрант кажа: «У гору сэрцы, падзякуем Пану Богу нашаму». Біскуп заклікае нас узнесці сваё сэрца да Бога і не падаць духам, нават калі жыццёвыя складанасці пераследуюць нас. Еўхарыстыя азначае падзяку, калі мы дзякуем усемагутнаму Богу за вечнае жыццё, якое Ён нам прапануе. Сапраўды годная Ты, справядліва, слушная і збагавенна, каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, асабліва ў гэтую ноч, больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу, калі Христос быў ахвяраваны, як нашая Пасха, бо Ён сапраўднае ягнё. Ён узяў грехи свету и свою смертью перемог нашую смерть, вернувши нам життё праз свое з мертвых повстание. Тому откупленное человечество во всем свете радуется воскресению Христа, а хоры ангелов разом с усими святыми спевают Тебе им хвалы, неспынно скликаючи. Спеў «Санктус», які цяпер гучыць, прыпамінае нам пра тое, што Бог святы, і Ён да святасці заклікае таксама і нас. Што значыць быць святым сёння? У кантэксце чалавечых праблемаў і катастрофаў сённяшняга свету можна сказаць, што святасць – гэта дабрыня, любоў і міласэрнасць. Такі наш Бог, і такім павінна быць чалавецтва. И справедливо хвалит Тебе все Твое створение, Бог праз Сына Твоего, Пана нашего Иисуса Христа. Действенную моцию Духа Святого Ты все оживляешь и освячаешь, и неспынно збираешь народ свой. Наступае кульмінацыйны момант святой імшы, калі біскуп у канцэлебры са святарамі будзе прамаўляць словы кансакрацыйнай малітвы. Гледзячы на хлеб і віно ў руках пастыра дыяцэзіі, мы будзем усведамляць, што прымаем удзел у самай таямнічай містэрыі, калі Бог прыходзіць на алтар. Якія мы принесли Тебе на ахвяр, каб сталіся яны телом и крывёю Сына Твоего, нашего Пана Иисуса Христа, які нам наказаў здзейсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы благословіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Подобным чынам па вячэры узяў келіх і падзяку Табе складаючы благословіў,
и подал своим учням, кажучи: «Берите и пейте з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе проліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Это великая таямница веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, признаем Твое воскрешение и чекаем Твоего престолования. Пане, успоминаючи збавчую муку Твоего Сына, а так само Его цудовное воскресение в небо ушесть, и чекаючи Его другого прийстя, с подякою складаем Тебе гэтую живую и святую ахвяру. Узглянь, просим на дар Твоего костела, и прими Его як ахвяру, якой Ты пожадал быть умилостивым. Дозволь, как мы, узмоцненные телом и кровью Твоего Сына, наполненные Духом Его Святым, стали одним телом и одним Духом у Христе. Нехай Он сам учинить нас вечным даром для Себе, каб мы змогли атрымаць спадчыну з выбраннікамі Твоими, найперш з Найсвятейшей Панной, Богородицей Марыяй, со святыми апостолами Твоими и славными мучениками, со святым Езафатом Кунцевичем, святым Антонием и усими святыми, про заступніцтва якіх мы спадзяемся на Твою нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання принясе ўсяму свету супакой і збаўлення. Будь łaskawy, umacowать u wiery i lubowi Kościół Twój, jaki pielgrzymuje na ziemi. Zasługuj Twoim papam naszym Franciszkom, biskupam naszym Alechem, z usimi biskupami, usim duchowieństwem i usim narodom Tobою odkupionym. Будь miłościwy dla prośbą гэтай семьи, jaka po Twojej woli stoi przed Tobą. O dobry Ojcze, łaskawa zjednaj z sobою усіх chrześcijanych po świecie dzieci Twoich, naszych pomierłych bratów i siostr i усіх, kto u łasce Twojej odeszł z tego świata, miłościwa przyjmij uwaładarstwa Twoje, gdzie i my spodziewamy być, kap razem z nimi zawsze radować się Twojej chwale. Przez Chrysta Pana naszego, przez jakogo adorwajesz świat usielakimi dobrotami. Раз Христос, с Христом и в Христе, Тебе, Боже Ojcze Всемогутный, у едности Духа Святого, уся поча и хвала, разу все веки вечные. Апошнім этапам Эўхарыстыі з'яўляецца абрад камуніі. Кожны, хто жадае прыняць Христовае цела, павінен сур'ёзна да гэтага падрыхтавацца. Таму біскуп заклікае нас да найцудоўнейшай малітвы хрысціянства
Отче наш. Гэтая малітва з'яўляецца выразам паставы, з якой вернікі павінны наблізіцца да алтара Эўхарыстыі. Дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твою, и как мы были завсюди вольными от греху, и захованы от всякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи, и пристя Збавцы нашего Иисуса Христа. Бог Твое, сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим меня, зважай на грехи наши или на веру костела Твоему, и будь ласкавы зводно с Твоей волей явить его супокоем и едностью, яки же веришь и володаришь на веки вечные. Аминь. Супокой, Пана, нехай завсёды буде з вами. и с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Наступае знак супакою. Мы бачым, як сабраныя ў касцёле падаюць адзін аднаму рукі і жадаюць супакою. Гэта вялікі дар павінен стаць удзелам кожнага, хто набліжаецца да алтара Эўхарыстыі. Узаемная любоў, якой павінны дзяліцца хрысціяне, радуецца прысутнасцю іншага чалавека, перш чым пачаць змяняць яго. І гэта менавіта пачатак сапраўднага адзінства. Вось Христос, бараник Божий, вось той, хто бере на себе грехи світу, благословлений, покликаний на вечеру Ягону. Аминь. Я не варты, как Ты вошел в меня, а ты скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Христос сярод нас. Ён прыходзіць да нас штодня. Ён з намі пастаянна, часта незаўважаны. У белым хлебе, які мы бачым у руках святара, сапраўдны Бог. Ён кажа нам: ешце і піце, гэта цела маё.
Христос быў ахвяраваны як нашая Пасха, таму будзем святкаваць з краснакамі шчырасці і праўды. Аллилуйя. Адбываецца святая камунія, падчас якой вернікі прымаюць да свайго сэрца цела Хрыста, прысутнага пад постаццю хлеба. Езус неаднойчы казаў пра тое, што яго цела дае жыццё вечнае. Прагу вечнага жыцця маюць усе людзі, ніхто не хоча знікаць бясследна ў вечнасці. Езус дае нам унікальны шанс жыць вечна. Ніякія тэхналогіі, ніякія сучасныя даследаванні не ў стане гарантаваць чалавеку вечнае існаванне. Гэта можа зрабіць толькі Езус. Больш таго, Ён абяцае ўсім, хто спажывае яго цела і п'е яго кроў, не проста вечнае існаванне, а вечнае шчасце. У каталіцкім касцёле абрад спажывання цела Хрыста называецца камуніяй. Нават недасведчанаму чалавеку лёгка здагадацца пра першасны сэнс гэтага слова. Камунія – гэта тое, што яднае ў супольнасць. Гэта тое, што вырывае мяне з маёй адзіноты граху і прыводзіць да еднасці з Богам і чалавекам. Трэба прызнаць, што ў каталіцкім касцёле існуюць вельмі сур'ёзныя патрабаванні для таго, каб хтосьці меў права спажываць цела Хрыста. Найперш, кандыдат павінен быць добра падрыхтаваны інтэлектуальна. Ён павінен разумець розніцу паміж звычайным хлебам, звычайнай аплаткай і хлебам эўхарыстычным. Па-другое, прыступіць да стала Хрыстовага можа толькі той, хто не мае на сэрцы цяжкога граху. Гэта азначае, што вернік павінен перамагчы свой страх, свой эгаізм і свой сорам у сакраменце споведзі. Прымаць цела Хрыста можна толькі з чыстым сэрцам. Толькі тады магчыма сапраўдная камунія, паяднанне з Богам і паяднанне з чалавекам. Важны таксама аспект камуніі прымірэння з бліжнім. Сам Езус вучыць нас, калі ты прыносіш дар свой Богу, а маеш нешта супраць бліжняга свайго, то спачатку пайдзі і памірыся з братам сваім, а потым ужо ахвяруй Богу свой дар. Немагчыма перажыць сапраўдную камунію з Богам, калі ты маеш нешта супраць чалавека, калі ў цябе няма нават жадання прымірыцца. Падчас святой камуніі вернікі моляцца аб дар прымірэння і ўзаемнага прабачэння. І гэта зразумела. Езус уваскрос не для кагосьці паасобку, а для ўсіх нас. Там, дзе двое ці трое збіраюцца ў імя маё, там я ёсць сярод іх. Езус хоча прабываць паміж намі, бо Ён ёсць словам, якое пасялілася паміж намі. Твое
життя. Милосердный Боже, наполни нас духом Твоей любови, и у бесконцей Твоей добринимай ласку з'єднать усі, кого Ты узмацнил пасхальным сакраментом, праз Христа Пана нашего. Присядьте, Ніко. Ось так. Довгий час приготування. Вершиться пригожою урочистостю, яка так само має свої межі. І зараз, в цю хвилину, хотілося б вельми щиро від вашого так само ім'я подякувати всемогутному Богу за ту чудовную справу збавлення чоловіка. За ту чудовную ночь, яка була годна ведать час і годину перемоги Христа над смертю. Перемоги, у якої ми з вами праз ті великі таємниці так само беремо уділ. І велике дякую Богу за те, що ми маємо цю можливість святкувати разом. Тут, у гэтым месцы, у гэтым касцеле сёння, які, як бачым, так моцна ўжо змяніўся за апошні час. Месца, якое служыць Божай славе. І за гэта няхай будзе наша шчырая удзячнасць Богу. І ўсім тым, хто сёння прычыніўся да гэтай урачыстасці. На пачатку хочу вельмі шчыра падзякаваць прысутным тут святарам. Ксяндзу Пробашчу, ксяндзу Вячеславу за яго намаганні, высілак, каб гэтае месца сапраўды сваёй прыгажосцю дапамагала людзям узносіць свае малітвы да Бога. І сёння за яго малітву. Падзякаваць айцу Станіславу, якога ведаеце, які з'яўляецца, можна гэта шчыра, смела назваць лекарам нашых душаў, іх правадніком. Шчыра ім дзякуем сёння за супольную малітву. І асабліва шчыра дзякуем сёння за прысутнасць сярод нас за супольную малітву ксяндзу Александру Амельчэніку. Вы памятаеце, бо гэта адзін з прабашчоў гэтай парафіі. А сёння з'яўляецца галоўным рэдактарам беларускай секцыі Ватыканскага рады. Яму шчыра дзякуем за сённяшнюю малітву. Дзякуем усім тым, хто рыхтаваў гэтую літургію, усім тым, хто рыхтаваў спеў, чытанні, тым, хто служыў сёння каля алтара, клерыкам, нашаму ксяндзу д'якану, міністрантам. Дзякуй шчыра за вашу адданую службу. І асаблівым чынам, канешне, сёння нельга не падзякаваць тым, дзякуючы каму гэтая святочная служба была даступнай і з'яднала тых, хто не мог сёння знайсціся тут, у гэтай святыні, ці нават у нейкай іншай, але ядаўся з намі праз трансляцыю тэлебачання. Таму шчыра дзякую тэлерадыёкампаніі «Віцебск» і яе дырэктару, спадарні Алене Валерыяновне Пантюховай і ўсяму творчаму калектыву і тэхнічнаму калектыву, якія падрыхтавалі гэтую трансляцыю. Дзякую тым, хто пільнаваў парадку нашай міліцыі, што мы сёння маглі ось так у супакоі бяспечна перажыць гэтае свята. Дзякуй вам, дарагія вернікі, парафіі святога Антонія і нашы сённяшнія госці, якія прыйшлі, каб ось такім чынам перажыць гэтае вялікае свята нашага збаўлення. Дзякуй вам за вашу вытрываласць, дзякуй вам за вашыя малітвы. І асабліва хацелася б таксама падзякаваць, карыстаючыся ось гэтай магчымасцю трансляцыі ўсім тым, хто праз свае цярпенні, праз ахвяру свайго жыцця, ўсім хворым, церпячым, нямоглым, якія, даручаючы Богу свае цярпенні, з'ядноўваюць нам так патрэбна. Дорогие браты и сестры, заканчивается наша трансляция с костела святого Антония Падуанского у Витебску.
Вялікі дзякуй усім, хто працаваў над тым, каб святочную літургію Вялікадня маглі пабачыць гледачы і віцебшчыны. Вялікі дзякуй супрацоўнікам тэлеканала «Віцебск», літургічнай службе і парафіі святога Антонія ў Віцебску. Я, ксёндз Віктар Місевіч, развітваючыся з вамі, жадаю вам бласлаўлення ў васкрослага Хрыста. Няхай у вашых сям'ях пануе супакой, радасць і надзея на вечнае жыццё. Езус перамог смерць. Христос уваскрос, сапраўды уваскрос.